Прывітанне, прывітанне, сёння я абагнала Дашу і першае скажу вам, што зноў з вамі падкаст дочкі маткі. Я Ірына Новік, а гэта Дар'я Гардзейчык. І я сёння у пінжаку, а спадарня Ірына ў малінавым, таму што яна шалці барщай. Значит, Даша перапутала ўсе рамсы. Я халаднік, нармальны, звычайны беларускі халаднік. Я сабе яшчэ такую замоўлю брошку у выглядзе яйка беленькага з жаўточкам, і тады гэта будзе касцюм ножом па яйцах. А чаму вы думаеце, спадарня Ірына ў нас сёння такая агрэсіўная і агрэсіўна наладкаваная наконт усякіх яйцаў з ножом? Я просто бодренькая такая. Так. Таму што ў нас размова пойдзе пра маладосць, росквіт і БРСМ, хацела б я так. сказаць, але не зусім. Насамрэч, мы будзем з вамі сёння размаўляць пра адзін Instagram, TikTok, YouTube аккаунт, які я пакуль не зусім зразумела, каму дакладна належыць. Мы з вамі гэта высветлім у працэсе. А пакуль, спадарня Ірына, я вам задам сакраментальнае пытанне. Памятаеце, у вашай маладосці была ўсякая прапаганда, спецыяльнае інфармаванне, накіраванае менавіта на моладзь. Было такое что-то специальное, конечно, да? Конечно, як же без этого, так. Расскажите, Палітфармацыі былі штотыдзень. Я помню, у класе у 10 ці ў 9 у нас была лекцыя пра всякую там западную культуру. И вот, ну, там это сегодня он играет джаз, а завтра Родину продаст. И вот все такое, да. Нам рассказывали про металлистов там всяких, про хиппи, вот это. А металлисты это те, якія метал збіраюць, так? Ну, розныя там плыні ёсць розныя, да. І нам вот прыходзіў такі сур'ёзны чалавек з райкома камсамола, і мы канспектировали даже, чтобы потом понимать. И тады мы пачалі ў школе рабіць дискотеки, и надо было обязательно на дискотеке, чтобы была такая вступительная часть, и там рассказать про западную культуру. Вот. То бок, што там было ў канспекце? Pink Floyd дрэнна. Тых, хто слухае Pink Floyd, гнаць паганаю мятлой, там было написано. Прям Что так. тут непонятного, да. Beatles дрэнна, да. песняры хорошо. Да, верасы яшчэ чараўніцы былі, а потом сябры. Много чего было. Ну, в прынцыпе, калі такі абшар магчымасцяў, то, у прынцыпе, навошта гэта Beatles, якія ўвогуле перакладаюцца як жукі. Ну, а мы з жукамі паступаем вельмі ў своеасаблівы спосаб. Мы бярэм эту шклянку, мы бярэм слоік, і мы іх туды збіраем, і пасля крышкай, опа, і ўсё. Ніякіх Beatles у нас сёння. Ну, у мае часы, скажем так, што-то там да нас у школе дакапваліся, кшталту дзеці, зараз усе збіраемся, ідзем у актавы зал, там які-небудзь прадстаўнік чаго-небудзь вам штосьці раскажа. Ну, гэта, канешне, было не штотыдзень, не было ніякіх канспектаў. І, ў прынцыпе, мне падаецца, дзяржава стасоўна нас абрала такую тактыку, кшталту мы да вас не лезем, вы нас не чапаеце, вашая справа вучыцца хорошо, а вы не займаліся усякай палітыкай, ну і мы вам капаць на мазгі за лішні раз не будзем. З іншага боку, што мы, канешне, былі ахвярныя каровы, калі быў які-небудзь мітынг у гонар Дня Вялікай Пабеды, там чаго-небудзь 3 іюля і штосьці такое. Это значит, что все школьники и школьницы мусят собраться и пойти на какие-нибудь на парад, на бессмертный полк, там митинг, там стоять, трымаць нейкія партрэты. Вось у нас... Гэта такая традыцыя. Мы таксама хадзілі з шарыкамі на всякие 7 ноября, красны дзень календара. І на 1 мая мы такія рабілі гвоздзікі вялікія з крахмаленых таких тканінаў чырвоных і вообще, да. Это так надо. Это счастливое детство такое надо. Вось яно што. Што цікава, наконт прадстаўленасці ўсіх гэтых моладзевых арганізацый у інтэрнэце, таму што калі я расла, інтэрнэт ужо быў, ну быў яшчэ ў дастаткова зачаткавым стане. У пэўны перыяд у нас, значыць, у школе быў інфарматык, у якога была камера. І ён з гэтай камерай, не тая камера, якая камера ІВС, вот это вот усё, так, абскура менавіта, а абскубаная камера, такая старая, але ўсё яшчэ на яе можна было штосьці запісваць. Ну і, значыць, гэты інфарматык з камерай хадзіў, здымаў там усякія нашы выпускныя, штосьці яшчэ першы званок, апошні званок, а яшчэ, калі былі нейкія БРСМаўскія імпрэзы, што там ім у галоўнай ячэйцы партыі БРСМу спусцілі ўніз, кшталту правядзіце якую-небудзь акцыю, раздайце кветкі, дакапайцеся да ветэранаў, што-то вот такое, ён таксама ўсё гэта здымаў. І, ў прынцыпе, можна было зайсці на YouTube-канал школы, і там гэта ўсё вісела, ляжала, мела 10 праглядаў.
і нікому не муліла. Аднак у апошнія гады ўсё-такі у мяне ёсць адчуванне, што сучасная наша дзяржава ў яе ізводзе ўзялася за моладзь больш сур'ёзна. Спадарыня Ірына, можа, мне падаецца? Я думаю, табе не падаецца, бо калі я гляджу тое, што зараз адбываецца са школьнікамі, мне гэта такое наперад у мінулае нагадвае. Я пазнаю вельмі шмат чаго. Я ўзгадваю нашы ўрокі па навучальнай там военной падрыхтоўцы, это все автоматы разбирания, вот это вот. И я недавно бачила, что школьников учат закладывать мины, я такая думаю, нормас, то самое, да. Як мы ходили на стрельбище з этими винтовками, и противогазы этыя вучыліся надзяваць, и першую дапамогу аказваць, ну реально, и я зараз бачу вось гэтае, да. Гэтая шапка закидальніцтва пачынаецца ізноў. Давайте воевать. Ну, тут трэба сказаць, што спадарыня Ірына, важна размежаваць, што вы там бачылі, таму што ёсць урокі ў 10-11 класе, яны нікуды не знікалі. Для дзяўчынак медычная падрыхтоўка, а для хлопчыкаў допрызыўная падрыхтоўка. Але ж зараз яшчэ будзе летняя такая кшталту практыка, в поля іх будуць вывозіць. Ну, у нас таксама была летняя практыка, але мы прыходзілі ў бальніцу і штосьці там... Серьёзна? Так. Ну, спадарыня Ірына, расказваю. У прынцыпе, што было вось падчас, калі я вучылася, і некалькі пакаленняў да мяне дакладна. Значыць, 10-11 клас. У дзяўчынак гэта медпадрыхтоўка, дзе, ну, тэарэтычна ўсе мучаць вучыцца там, аказваць першую дапамогу і разбірацца ў нейкіх там падставах медыцыны. Зразумела, дзесьці гэтыя ўрокі праводзяцца, дзесьці не праводзяцца, там, сапраўды, недзе гэта чыста фармальна, там медсестра ўсім паставіла дзесяткі, усе разышліся. Карацей, вельмі па-рознаму. Ну, вось у нас гэта былі якія-ніякія ўрокі мы там праходзілі, што-то абмяркоўвалі з медсестрой і сыходзілі. Вось. А пасля у нас улетку паміж 10 і 11 класам, по-моему, быў тыдзень ці два, калі мы былі ў бальніцы, і нас кшталту размеркавалі па аддзяленнях, і гэтыя медсёстры такія, да, ну і што з вамі рабіць? Тэарэтычна мы там мусілі таксама чамусьці вучыцца, а насамрэч нам проста медсёстры сказалі, ну, вось вам вата, вось вам папера. Адрываеце вату, скручваеце і піхаеце ў паперу. Мы кажам, а навошта? І кажуць, ну, будуць кшталту гэтыя ватныя спонжыкі. Вось, это калі там да лекара прыходзіш, да стаматолага, напрыклад, і ён дастае гэты кавалак ваты з такога папяровага канверціка, распаковвае, суе табе ў рот, ну, так вось гэты канверцік я скручвала. Канкрэтна гэты канверцік. Я, прынамсі, улетку паміж 10 і 11 класам. Вось, у нас было такое, хлопцы выязджалі кудысьці там на нейкія зборы. Хлопцы, дарэчы, асабліва не расказвалі, што там у іх адбывалася. Можа, ім было сорамна. Ну, тэарэтычна, яны таксама мусілі там хадзіць строем, што там збіраць, разбіраць аўтаматы. Я не ведаю, канструктар Лего. Ну, не ўяўляю. Антось, дарэчы, у вас жа была допрызыўная падрыхтоўка? Ну, вось, бачыце? Аўтаматам. Антось аўтаматам абараняе нашу радзіму. Ну так, дарэчы, там звычайна вёў фізрук гэтую падрыхтоўку, хаця бывало, што прыязджаў нейкі дзядзька з ваенкамата і штосьці там праводзіў. Карацей, зноў, ад школы да школы залежала. Можна было хадзіць, у нас у школе было заўсёды 3 мужика абавязковых. Фізрук, военрук и трудовик. И это таких 3 танкиста, экипаж машины боевой, которые заўсёды ведалі, дзе можна што-небудзь придумаць цікавае для дзяцей, конечно. Пра што я канкрэтна з вамі хацела паразмаўляць, спадарыня Ірына, дык гэта пра рэспубліканскі моладзевы цэнтр, які знаходзіцца ў горадзе Мінску, і пра іх творчасць і паводзіны ў побыце, назовем гэта так. І мне трапіўся ў інстаграме такі інстаграм-аккаунт, які называецца «Моладзь Бай». Я гляджу, у іх там нават прыгожа аформлены інстаграм, так усё вельмі, значыць, дызайнерскі стылёва, прям бачна, што ёсць у іх нейкі, божа даруй, брэнд-бук. У іх, аказваецца, ёсць яшчэ і YouTube-канал, і TikTok, і Telegram, чаго толькі ў іх не бракуе. І яны там расказваюць нейкія навіны. Некаторыя рылзы навінавыя ў іх залятаюць там на 230 тысяч праглядаў. Я думаю, цікава, хто ж взяўся? Так. Хто ж узяўся за такую махіну? Ну, гэта немало. 230 тысяч, это так добра папрацаваць трэба ў інстаграме, да. Абсалютна. Я гляджу, а ў іх у апісанні напісаны адрес. Мінск, Чурлёніса, 7. Боже мой, вот. И что же там такое? Ну что, я провела журналистское расследование, зашла у Google мапы,
А вы думаеце, як Хрыстагрозіў працуе? Вот так ён і працуе. Убіла гэты адрас, уласна. Выдала мне дзве установы. Першая гэта інтэрнат БДУ, а другая гэта моладзевы гэты рэспубліканскі цэнтр. І я метадам выключэння падумала, што напэўна ўсё-такі аккаунт моладзь бай належыць рэспубліканскаму моладзеваму цэнтру, а не інтэрнату БДУ. Вось на карысць гэтай версіі яшчэ кажа і той факт, што ў іх вось такая вісіць фотка на самым, як бы сказаць, пачатку іх інстаграма, дзе супрацоўніцы аддзелаў ідэалагічнай працы і па справах моладзі Мінскай обласці, вот это вот усё, яны прыехалі на нейкую прадразверстку, хацела я сказаць, на нейкую сустрэчу, збюрку, савешчанне, штосьці вось у гэты цэнтр, і ўсе яны сфоткаліся на парозе. Чаму я сказала супрацоўніцы, таму што там сапраўды абсалютная большасць гэта жанчыны, ну у нас же вот што касаецца там культуры, спраў моладзі, вот это ўсё это жанчыны, і там толькі на фоне нейкія 3,5 хлопчыкі стаяць. І нейкі час, уласна, яны інстаграм так і вялі даволі фармальна. То бок вось у нас было нейкае паседжанне, нейкая афіцыйная збюрка, мы ўсе ў радочак сталі, сфоткаліся, фотку ў інстаграм выклалі, на гэтым усё. У нейкі момант, я нават не магу сказаць, калі дакладна гэта адбылося, у іх з'явіўся фірмовы стыль, у іх сталі прыгожыя фоткі, яны сталі публікаваць навіны, якія датычацца ўскосна ці напрамую беларускай моладзі. Вось, напрыклад, так выглядае іх фірмовы стыль, жоўтае з чорным і з белым, правым валком, у іх лепшыя часы. І, напрыклад, такая навіна. Беларускія школы будут помогать промышленным и сельскохозяйственным предприятиям. Вельмі правильно. Я думаю, что калі школы не дапамогуць, то ўсе гэтыя предприятия лягуць. А со школами, калі не падымуцца, то прынамсі на калені ўстануць точно. Спадарня Ірына, ну вы ж разумееце, што зараз адбываецца? То дэфіцыт бульбы, то нейкі падзеж скота. Думаеш, нейкі... это школы памаглі? Я думаю, гэта наадварот можа быць ад браку падтрымкі, ну тым не менш. Нейкая карэляцыя са школамі ёсць. А вы скажыце мне, дарэчы, як рэдактарка, як вам такі загаловак? Беларускія школы будуць памагаць прамышленным і сельскохозяйственным прадпрыятиям. Ну, акрамя таго, што незразумела, чым канкрэтна яны будуць дапамагаць, добрым словам там. Тым, што абагнуць за там 3 вярсты гэтае прадпрыяцце, да, не мяшай, так. Ну, я магу сказаць пра такіх журналістаў, которые такія загі пішуць, вон з прафесіі. Моя любимая фраза. Да. Яшчэ я могу сказаць, все говно переделать. Ну, што я яшчэ магу сказаць? Ну, мяне такому научылі плохому. Што вы ведаеце пра канструктыўную крытыку і зваротную сувязь? Тым не менш, спадарня Ірына, я тут з вами ў кои-то векі згодная, хаця я звычайна кажу, што нельга вот так вот на людзей, трэба вучыць, трэба спакойна тлумачыць. Ну вось у іх пад гэтым судоўным загалоўкам, што беларускія школы будуць дапамагаць, ідзе вось такі, я нават не ведаю, гэта лід, гэта падзагаловак, карацей проста адзін вялікі сказ выдзелены тлустым шрифтом. Минобразование планирует до конца этого учебного года за каждым учреждением общего среднего образования закрепить либо предприятие агропромышленного комплекса, либо промышленное предприятие, и таким образом организовать вторичную занятость молодежи, в первую очередь трудовую. Ну, такие сказы пишут для того, каб люди их не читали. Па-першае, ну, вот я включаю редактора, да, злого такого, вообще злую редакторку. Я давно такой не была, я такая добрая теперь. Але вось дзеля гэтага я ўключу злую редакторку. Навіна, которая не адбылася, гэта яшчэ не навіна. І не трэба пісаць пра тое, што яшчэ можа і не будзе. Тое, што там нешта Мінобр плануе до конца года нешта зрабіць, спачатку зрабіце, а потым трындзіце. У нас так кажуць. Ну, то бок як мусіць навіна выглядаць? Мінобр паведаміў. Ці ўвогуле не пісаць пра кожная школа. Так. Нет, трэба пісаць так. Там школа з вёскі Пупкавічы, замацаваная за машынабудаўнічым заводам, а школа з горада Гродна замацавана за калгасам наперад да камунізму. Тут школьнікі сабралі 100-500 тонн бульбы, а там разабралі 28 і адсартавалі 28 тонн металлолому. Вот это по справе. Навіна. Ну, давайте подумаем, што яшчэ можа быць такого кшталту. Гімназія нумар 1 горада Гродна замацавана за Гродна-Азотам. Так. Школьнікі займаюцца утылізацыяй шкодных выкідаў. Ага. Да. Сачком ловяць. У меня... Нет, я... Не будете? Ну, расскажите, мы пасля выражем. Ну.
Моего деда была такая приказка любимая на пытанне, што рабіць, яго быў адказ: "Пердзець і лавіць". Простите. Народная творчасць. Азот будзе вот это самае, а школьнікі лавіць. Но пакуль школьнікі не прыступілі да сваіх прамых абавязкаў, моладзь бай іх радуе яшчэ некаторымі навінамі. Напрыклад, для абітурыентов изменят предметы профильных испытаний по ряду специальностей. Ось такая новина. Або в белорусских вузах откроют новые специальности. Какие и когда? Вот это мне уже больше подобается. Меняется порядок записи для проставления апостиля на документы. До речі, недавно я слухала лекцию одной антропологини, якая вось акурат разбирае усе гэтыя бюрократычныя неолагізмы і новообразования, як я люблю казаць цяпер. Так вось яна кажа, што вось гэта меняецца парадак, это звычайна маецца на ўвазе там скрачаюцца выплаты, што-нибудь так, ну, кшталту таго, што там банкі перастаюць выдаваць грошы, і пра гэта звычайна там дзяржаўныя СМІ напішуць кшталту змяняецца парадак выдачы грошай. Вось, то бок тут хочацца... Яшчэ можна пісаць у мэтах павышэння якасці абслугоўвання так. насельніцтва. Таму я баюся, што, магчыма, пад гэтай навіной хаваецца, што апасцілі проста перастаюць ставіць і халера з імі. Вось, гэта Всем, была... кроме членов БРЦМ. Менавіта. Гэта была фейкавая навіна. Ужас какой. Так. А між іншым, моладзь бай публікуе навіны не толькі фейкавыя. Вось, напрыклад, у іх ёсць рылс, заглавлены таким чынам. Предварительные результаты выборов. Лукашенко набирает 86,82 голосов. Процентов голосов. Мне здавалася, калі я была маладой, мяне цікавілі трохі іншыя справы, там, не за якім калгасам школу замацавалі, там, і не што мы будзем дзе лавіць пад азотам, і тым больш не колькі за каго там прагаласавалі. Хаця на палітфармацыях пыталі, хто первый секретарь Коммунистической партии Советского Союза и КПБ. И надо было сказать, но я уже не помню. Ну что, Брежнев и Машеров у ваши это часы? Ну, Машеров это очень в детстве. Там потом еще было много разных, но... Але их успомнить? Я много іншага помню со своей молодости, але не там каких-нибудь хлопчиков, там, какие-нибудь завугольні клецкие. Ой, спадарыня Ірына, вам бы хлопчики да завугольні. Еще металлолом мы собирали, макулатуру. А, так вот вы и были те самые металлисты. На ветерана уходили, и нам дядя Вася, наш ветеран, давал лодку покататься бесплатно на озере. Што там тварылася ў той лодцы і на тым возеры, гісторыя змоўчвае. А мы тым часам ідзем далей. Спадарыня Ірына, ну тым не менш, чаму іх глядзяць і чытаюць? Я для сябе... А колькі там, каго там? Там Хто іх прылічна, чытае? там даволі прылічна. Па-першае, у іх больш за 20 тысяч падпісантак зараз праверу, каб не савраць, 28 600. А твоё расследаванне журналісцкае ботаў там палічыла? Палічыла. Там самае цікавае, што прагляды рылсаў у іх сапраўды шыкоўныя. Там бываюць і на 230 тысяч праглядаў заляціць, ну, стабільна па 10 тысяч праглядаў яна набірае. Але чамусьці вельмі мала лайкаў. Ось мяне гэта здзіўляе. Там, праўда, некалькі дзесяткаў лайкаў на такі вялікі інстаграм-аккаунт. На 200 тысяч праглядаў. То бок, як быццам бы аўдыторыя вялікая, але не нашмат уцягнутая. Або ім проста не падабаюцца гэтыя навіны. Яны іх глядзяць, але не лайкаюць. Ну, я думаю, это провал у выхавальніцкай працы. Я думаю, трэба даць кожнаму ў плечы, каб павялічыць прынцыпова колькасць лайкаў. Ну, я вам магу сказаць, калі ўсё-такі мэтавая аўдыторыя уцягнулася і выйшла на кантакт непасрэдна, яны рэпаснулі тик-ток нашай улюбёнай спадарыні Ірыны Кітуркі. Но мой мир без тебя не опустел, пока ты без дел. Васечка, ну, а як жа не рэпостнуць? Нават мы там з табой такім грашылі, бо як жа не выкарыстаць такі класны контент? Канешне. Ну і карацей, вось гэтая сакраментальная «Но мой мир без тебя не опустел, пока ты без дел». Яны выклалі да сябе ў Інстаграм, і тут мэтавая аўдыторыя прыйшла, каб гэта ўсё пракаментаваць. І палайкаць? Что пишут в комментариях? Ректор и Бузова – это тренд? Пытальник и кличник. Вроде для школьников должны пример подавать, не материться и так далее. А тут еще и маты. Куда катится мир? Запытывая некий карыстальник, який насамрэч написал пример подорвать, але я чамусьці подумала, что это абдрукоўка. Может быть, дарма.
Дань моде – это не всегда уместно, кличник. Мудрость заключена не в погоне за рейтингом в ТикТок. От ведаеш, вот это вельмі такі моладзевы камент. Я прямо так бачу, это чалавек такі прыкладна там 15, 16, 18, самая такая моладзь. І ён такі глядзіць і кажа: не всегда уместно это, вот дань моде. Мудрость не в погоне, Вот. а у витязи. Ректор ГРГУ... Ректор ГРУ написано. Мгм. Слушайте, я уже... Повысили, повысили. Дзяўчына Дар'я да Ірина. поспеху ішла і дашла. На, і не спатыкнулася нават ні аб якія палавыя прыкметы. А тут насамрэч не зразумела, што з гэтага абдрукоўка, што з гэтага дыверсія. Ну ладно. Ректор ГРУ, имя Я Купалы, снимает ролик на известно скандальную безнравственную Бузову, а потом селфи с священником. Мы за духовно-нравственные ценности. Беда! Это явно моладзь піша. Это вот просто моладзь. Это моладзь гарадзеншчыны, моладзь панямоння, не пабаюся гэтага слова, піша вось такія каментары. Ну, а ёсць... Я думаю, нават трэба ў школах праводзіць такія заняткі, каб людзі вучыліся пісаць такія каменты. І тады справа пойдзе на лад. Тады і прадпрыемствам паможам прамысловым, і калгасы паднімем, і вообще. Аднак ёсць і яшчэ больш Моладзевыя. вычарпальны і сціслы каментар, які гучыць дакладна так. Калхозніца! Надо ж рабочы і калхозніца. Это наш тренд. А рабочы гэта рэктар БДУ акурат. Вось ён рабочы, судя па колькасці яго каханак. Хто не ведае пра колькасць каханак спадара Андрэя Караля, пераходзьце па спасылцы ўнізе. Мы там пра гэта зрабілі асобны выпуск. Каралеўскі, я б сказала. Абсалютна. Як горад Гродно. Вось і апошні камент пад гэтым відосам. Боже, какой кринж! Еще и в Гродно. Спадарня Ірына, як я уже сказала, у моладзь бай ёсць не толькі Інстаграм. Ёсць яшчэ і Телеграм, і ТикТок, і YouTube. І што самае цікавае, Інстаграм яны не вядуць 7 красавіка. Вось зараз мы записываемся пачатак чэрвеня, і ўжо 2 месяцы ў іх ніякіх абнаўленняў. Я Боже. нават перапужалася. А што здарылася? А можа быць, проста гранты USAID ім таксама прыпынілі фінансаванне і ўсё. Я, дарэчы, спадарня Куда Ірына... смотрит это самое? ГРУ. Да, і Мінінформ. Між іншым, жарты жартамі, а паколькі яны лічацца моладзевай арганізацыяй, я боюся, што яны сапраўды маглі атрымоўваць якія-небудзь эразмусаўскія гранты, што-небудзь такое. Вось усё тое, што там моладзевая рада і там здзівночанне беларускіх студэнтаў не дала рады атрымаць за неіменнем у іх рэгістрацыі ў Рэспубліцы Беларусь, то гэтыя цалкам сабе б маглі. Але дзякаваць Богу, яны ўсё яшчэ актыўна вядуць і Телеграм, і ўсё там нармальна. Вот толькі чамусьці на Інстаграм, напэўна, грант скончыўся. Відавочна, USAID фінансаваў менавіта Інстаграм. Расследаванне Дашы Градзейчык сёння нас проста... Расследаванні і домыслы, я б так сказала. Я пакажу одно відэо, якое набрала 146 тысяч прагляду, але ўжо ў ТикТок. У ТикТок, ну давай. ТикТок это очень хорошо. Это молодево, я знаю. Я тоже у ТикТок. Одна бумажка для МВД, одна для КГБ, одна для прокуратуры, одна для исполкома, одна для министерства. И вроде лишних нет. А если все вместе посчитать, Вот такая папка. это целая папка. И вся страна 3 января пишет отчеты. Вот мое предложение и партии не требует бюджетных денег. Ну, радикально. Вот я как кандидат в президенты предлагаю, буду это отстаивать вне зависимости от результата выборов. Партия продолжит про это говорить и требовать. 90% сократить, ничего не изменится в худшую сторону. Спадарня Ірына, вось вы здзіўленая, а гэта, між іншым, настрыжаны кавалак з інтэрв'ю, вялікага інтэрв'ю Олега Гайдукевіча, якое выйшла ў іх на Ютубе. Яны перад, як бы гэта назваць, электаральнай кампаніяй 2025 года рабілі інтэрв'ю з усімі кандыдатамі і кандыдаткамі ў прэзідэнты Рэспублікі Беларусь, акрамя галоўнага фаварыта, таму што што ж яго інтэрв'юраваць, і так за 30 год усе ўсё зразумелі. Да. Па-першае, вось гэты чалавек, гэта Олег Гайдукевіч, вядомы тым, што ён кандыдат-спойлер на выбарах ужо вельмі шмат год. Професійна, да. Так, а яшчэ вядомы сваім дикпікам. Таму што наша Ніва ў свой час нават мусіла зрабіць расследаванне, як жа так раптам у тэлеграм-канале Олега Гайдукевіча раптам з'явіўся яго дикпік, і дикпік у дадзеным выпадку гэта не здымак Курвадзіка з Белавежскай пушчы. Яны пасля аналізавалі
руку, якую таксама бачна на гэтым здымку, і наяўнасць там радзімкі, і пасля яны аналізавалі рукі Олега Гайдукевіча, і высветлілася, што рукі-то, а ручкі-то вось яны. Вось. І, карацей кажучы, уладальнік сяго дикпіка супадае з уладальнікам телеграм-канала Олега Гайдукевіча, што забаўна. Супер. Вось. Гэта першы момант, які я б хацела адзначыць пра вядомага палітыка, чыноўніка і проста Который ліберала выступает для да мозга касцей. молодости. Так. Да. Другі момант, той, як ён сядзіць, разваліўшыся ў крэсле, прям як я. Ну, ён яшчэ трохі споўз, а я хоць больш-менш роўна сяджу. У мяне, прабачце, апорная кропка апіраецца на тое, на што трэба апірацца. Вот это вот увогуле, вось это сядзенне паўлёжа, яно даволі шкодна, таму што у цябе тады уся маса цела перараспределяецца, уся вага на копчык, і там пасля спінка будзе балець. Спадар Олег, сядзіце роўна. Вось, гэта другі момант. І трэці момант, я ўжо забылася. Таму, спадарыня Ірына, я хачу вам задаць пытанне. Ці вам не падаецца, што Олег Гайдукевіч пачаў касіць пад Жирановского гэтым? Уся страна піша отчёты 3 января. Я кажу, радикально треба скоротить отчёты. Сегодня турецкий флот, натовский, болгарский, румынский. И если Украина вступит, и Грузия, 5 флотов будет против нас. А в 5. эпоху И мы всех раздолбаем, если имеем Крым. Не стала б нават, можа, параўноўваць, але я проста думаю, што для моладзевага канала вось такіх вот Гайдукевічаў трэба штук 10 пасадзіць. Каб яны што-небудзь гаварылі, бо я нават дзіўлюся, што ты можаш паўтарыць так вот это как-то так. Я нават думкі не злавіла. Я так намагалася сфармуляваць сабе так дзейнік, выказнік, ну, нешта такое. У мяне не атрымалася. Спадарыня Ірына, ну вам бы абы Гайдукевічаў пасадзіць. Ну што? Что это такое? Увогуле, так и хочется сказать, лепш бы ён дикпик показал. Было б больше моладзева. У мяне яшчэ пэўнае замілаванне выклікаў гэты яго суразмоўцы, які «О, такая папка! Спадарства!» И ничего лишнего. Спадарства, я мушу адзначыць, што ў гэтай краіне прынята казаць не папка, а бацька. Што вы ўсё блытаеце? Між іншым, са спадаром Гайдукевічам каментатары і каментатаркі не пагадзіліся і напісалі яму некалькі каментараў такого кшталту. Не знаю, что за отчеты пишут учителя, но если отменить отчеты у бухгалтеров и экономистов, наступит хаос в экономике, и это говорит бывший блюститель порядка. И вот еще один Вельмі комментарий. моладзевы стыль такі. Я просто, ну вот, молодцы, научили. Перадалі мудрасць продкаў. Так у правдомы раней ругались. А теперь 11-классники. А теперь 11-классники. Хорошая молодежь у нас растет. Правильная такая. И вот еще один комментарий. Экономия на ручках и бумаге. 4 пытальники. Мда. О, можно еще налоговую упразднить, и чтобы каждый скидывал сколько хочет в общак. Соберем депутатов и рассмотрим. Очень молодежное предложение. Новое такое, свежее. Вось, но наконт общака тут я не могу не пагадзіцца. Сапраўды, усякія гэтыя ваши турэмныя рухі набіраюць папулярнасць. Ну а што казаць, калі ў краіне больш за 1000 палізняволеных ужо які год. Ну, та... І гэта толькі палізняволены. Людзі выходзяць, навучаюць наступныя пакаленні. Вось, таму абсалютна чакальна, што ў нейкі момант людзі пачнуць размаўляць там пра абщак, пра скрысіць абщак, што-небудзь там яшчэ. З падатковай. Гоп-стоп, мы падышлі з-за угла. А вось вам, спадарыня Ірына, яшчэ адзін відос на 79 000 праглядаў. Ну, І гэта таксама кавалачак з інтэрв'ю. душуся ад зайздрасці. Калі ўжо мяне так будуць глядзець? Если я не оскорбляю президента, что уголовно наказуемый, или не вступаю в перепалку, или даже в драку с сотрудниками Министерства внутренних дел, это никоим образом не означает, что я согласна с той политикой власти и управления, с той системой выстроенной экономической модели, которая сегодня существует. Па-першае, я магу адзначыць, што Ганна Канапацкая не абражае прэзідэнта толькі таму, што гэта крымінальна наказуема. А каб не было крымінальна А наказуема... как бы есть за что между нами. Так, между нами девушками. Па-першае. Па-другое, у Ганны Канапацкай вопратка прыблізна такого самого колеру, як у мяне. Ну, табе трошки яшчэ да Канапацкай трэба вот падчырваніцца. Это Гэта можно. так. Это очень молодежно.
Абсолютно. Бодипозитив атрымоўваецца. І я яшчэ мушу сказаць, што рэакцыя моладзі на гэта інтэрв'ю наступная. Все верно говорит, это наш президент. Прычым чамусьці написано президент. Ну, магчыма, прэзідэнтам у яе ёсць шанец стаць іхнім. А от наконт астатняга. Дакладна, но насамрэч, спадарня Ірына, у сітуацыі, калі б сапраўды у Беларусі адбываліся выбары і была якая-ніякая дэмакратыя, можа быць, я б і прагаласавала за Ганну Канапацкую. Прынамсі, яна не сказала ніякай крамолы, і яна не заўважана ў тым, каб кідаць свае дикпікі ў свае ж тэлеграм-каналы. Ну, толькі там что-то ў бане в этой Будёнаўцы, да? Зато без дикпікаў. І ўвогуле Будёнаўка гэта патрыятычна. Бог не дал дикпіка. А пакуль спадарня Ірына успамінае всякія фрэйдзійскія канцэпцыі пра зайздрасць да пеніса, мы пераходзім да наступнага відэа, якое набрала 149 тысяч праглядаў. Вот сейчас выпускник любой, который задумывается над поступлением, понимает, чтобы поступить на престижную специальность, нужен балл, ну, не менее 90, в ряде случаев там и 2, а то и 3 сотни. Вот у меня в этом плане могу порадоваться. В этом году дочь поступила, студентка, у нас золотая медаль и 2 100-бальных результата. Неплохо. Но это результат, я вам откровенно говорю, и вынужден признать это. Это результат, к сожалению, не простой общеобразовательной школы. Это как раз таки, да, это результат труда репетиторов. І ў чым ён не мае рацыі? Ну, акрамя таго, што я не зусім зразумела, як это ў нас, гэта вам адзнаку напапалам падзяліць, што это значыць у нас золотая медаль. Это мы покакали, да, вот это, да. Ёсць такое, ёсць. Слияние. Психологи про это ведаюць много. Ну, спадарства, вы, можа быць, не зразумелі, што гэта за ноунейма, я вам показала. А гэта спадар Сыранкоў, ён, між іншым, кандыдат у прэзідэнты Рэспублікі Беларусі 2025 года. Вы яго хоць раз, хоць недзе бачылі, хоць штосьці пра яго чулі? Канешне, не. А ён, між іншым, мае залатую медаль, правда, одну напапалам з дачкой. А где там какие-нибудь задорные что-нибудь, молодежные? Давайте БАМ построим, там, не ведаю, у Будотрады поедем. Молодежная спадарня Ірына, я зашла на іх яшчэ YouTube-канал, а у іх там, господи, прости, вот такие вот интервью. А танцы какие-нибудь есть у них? Есть спевы, есть интервью с сестрами Груздевыми. Якие вот это вот, вы когда-нибудь пололи бураки? Там девушка говорит, вот я такого добилась, я говорю, в деревне жила, я говорю, вы пололи бураки? Вот эти колхозные бураки, потому что я читаю в очень многих интервью, там Руслан Лихно, и Андрей Панисов, и другие люди, те, которые пололи бураки, огромные километры этих грядок, они всегда в жизни чего-то добиваются. Ну, по вам бачно, что пололи, спадарня Ірына, вы у вопратцы суадноснай. Але показать YouTube-канала я вам хочу не... А вы когда-нибудь пололи бураки? Я вам увогуле нічога не хочу показаць гэтага YouTube-канала, я вам просто хочу показаць, як ён выглядае. Вот так вот ён выглядае. Вось, і да, што бачыце... Очень по-молодежь, стильно, так, модно, молодежно, да. Бачыце, колькасць праглядаў становіцца зайздрасна, 98 праглядаў. Між іншым, проект «Город молодых». Вось. Душой гранты. надо добавить. Я Город не ведаю, молодых душой. Напэўна. Я не ведаю, што там за гранты, я думаю, якія-небудзь зноў гэта амерыканскія гранты. Которые кончились. Так. Яшчэ у моладзь бай, між іншым, ёсць тэлеграм-канал, там 30 тысяч подписчикаў і подписчиц і по 10 тысяч праглядаў на пост у сярэднім. То бок мы праверылі, траціна глядзіць стабільна, гэта не боты, не накрутка, ўсё нармальна. Там ёсць абвесткі пра ЦТ, пра лекцыі нейкіх навуковых журналістаў, якія прыязджаюць у Мінск, там нават ёсць парады пра ментальнае здароўе. То бок бачыце, вось яны у трендзе. Хаця парада там нешта з катэгорыі трэба... Чего ж так скивицы зводить от их аккаунтов? Я прямо сижу такая. Таму што вы не моладзь, спадарня Ірына. Прабачце, от пры ўсёй павазе... Даже душой? Пойду сопли жевать. Ничего не понимаю в молодежных передачах. Спадарня Ірына, вы думаеце, што калі вы пачнеце соплі жеваць, то хтосьці падумае, што вы узросту дзіцячага садочку... Может, какие-нибудь чемуровцы придут мне ратовать? Скажут, что вот тетя Ира ветеран, надо ей помочь. Трэба ей соплі выціраць, таму што яна ветеран. Хоть как-то до молоди докрануться.
Карацей кажучы, даюць яны парады моладзі пра тое, як захаваць іхнае ментальнае здароўе, таму што як бы пагартаеш такі тэлеграм-каналы, і ментальнае здароўе можа і Это пагоршыцца. правда. Это вот у мяне ўжо, бачыце, вот такі блізкі да дэпрэсіўнага стана ад сённяшняй нашай размовы. Таму што вы забыліся ўчора вашыя таблеткі прыняць. Аднак ёсць і ўсякая каля дзяржаўная каніцель кшталту таго, што семінар «Беларусь. Бренд молодых с участием работающей молодежи» прошел в поставах. С участием работающей молодежи прошел в поставах. А яшчэ у нас там Дзень Победы, а яшчэ ў іх ёсць вельмі цікавая рубрика, якая называется хэштег «Всегда есть выбор». Спадарня Ірына, як вы думаеце, пра што гэта? Я спачатку подумала пра электаральныя кампаніі, а не. Ну, давай я скажу, что это про сексуальное жыццё. Ну, як вам сказать, не хацела б вас разочароўваць, але давядзецца. Карацей, сядзяць нейкія маладыя людзі за партамі. Там хтосьці прыйшоў ім вяшае каля дошкі, а подпіс такі: хэштег «Всегда есть выбор». Сегодня в рамках проекта мы посетили Минский государственный колледж кулинарии, где организовали онлайн-встречу обучающихся и их сверстников, отбывающих наказание за участие в наркобизнесе. Па-чынавенску. Спадарня Ірына, я вам сур'ёзна кажу, я некалькі разоў перачытала, каб зразумець, што мелася на увазе, что называется, кто на кім стаяў. Значит, давайте по частках разбираемся. Сегодня в рамках проекта мы посетили Минский государственный колледж кулинарии, какая разница, кулинарии, где организовали онлайн-встречу обучающихся и их сверстников, отбывающих наказание за участие в наркобизнесе. И я просто намагаюся зразумець, хто з іх адбывае наказание за участие в наркобизнесе. И чему обучают в этом кулинарном техникуме? Так, ну, карацей, у выніку, калі я прочитала яшчэ некалькі пастоў, якія все пачынаюцца аднолькава, сегодня мы в рамках проекта посетили нейкі университет, где организовали онлайн-сустрэчу студентов и их сверстников, отбывающих наказание за участие в наркобизнесе. Карацей, што яны робяць? Яны прыводзяць студэнтаў, уключаюць Zoom, і па Zoom з нейкай калоніі з імі размаўляе чалавек такого ж самага ўзросту прыблізна як гэтыя студэнты, які адбывае пакаранне за ўдзел у наркабізнесе. А вот мне цікаво, что вот эти, которые отбывают наказание, что они там рассказывают, что всегда есть выбор, да? Можно палиться на закладцы, а можно не палиться. Можно супрацоўнічаць з ментами, а можно не супрацоўнічаць, так? А вот у нас у колонии всегда есть выбор. Можно, конечно, не пойти на працу, но ты тогда будешь у ШИЗО сидеть. Ну, а чым не выбор, Зато у нас макароны дают. Ну, наконт макаронаў, гэта вам былыя палезныя волі найлепей раскажу, што там за макароны і якой якасці. Но, тым не менш, я намагалася знайсці нешта пра гэты праект. Я нічога не знайшла. То бок, вось узгадкі пра гэты праект абмяжоўваюцца толькі гэтым тэлеграм-каналам, гэтым хэштэгам і ўсё. Я хацела, можа, пачытаць нейкія там драматычныя гісторыі людзей, якія вось трапіліся. Дорогая Дарья, у тебя уже нет выбора. Ну ладно. Куда тебе уже выбирать? Что ты еще хочешь выбирать? Ты уже вычеркнута из жыцця прагрэсіўнай моладзі Рэспублікі Беларусь. Ну, мяне ж з універа выперлі ў свой час. І таму выбару ў мяне больш няма. Вось цікава, у гэтай моладзі, якая хэштег заўсёды ёсць выбар, бо выбар, прынамсі, не прыходзіць на гэты онлайн-сустрэчы. Боже, так гадко стало, не могу. А мы можем про что-нибудь поинтереснее поговорить? Давайте спачатку разберемся. Вот эта вот беларуская пропаганда, накіраваная менавіта на моладзь. Як вы думаете, яна дагрукваецца неяк да сваёй мэтавой аўдыторыі? Ну, глядзі, я табе скажу так. З аднаго боку, гэта вельмі смешна, крынжова, так гадка, падобна на гаўно. Вось, але самае небяспечнае ў гэтай прапагандзе тое, што яна гучыць пастаянна і фонава. І вось калі нешта ёсць фонава, то мы перастаем на гэта звяртаць увагу, а моладзь тым больш перастае на гэта звяртаць увагу. Але калі яно фонава ў тваім жыцці дзень, 2, 3, год, 5 прысутнічае, то гэта як бы нармалізуе. І такі думаеш, не, ну, все нармальныя людзі вот жывуць вот в этом вот гавне, і, мабыць, ну так і трэба. І вось гэта самае небяспечнае ў прапагандзе, нават калі яна такая тупая, драўляная, квадратная, цагляная, вось гэта самае небяспечнае, што яна нармалізуе вось гэтую сітуацыю. І моладзь, пакуль там яшчэ
гармоны іграюць, каханне, там нешта яшчэ, хочацца пабегаць, і здаецца, што гэта не важна, а потым людзі вырастаюць на гэтым фоне, і проста гэта робіцца іх часткай жыцця. Як бы тым вось на фоне чаго ты быў маладым, вясёлым, прыгожым, табе не балела спіна, і тады там і марозіва было па 20 копеек ці па 2 мільёны, неважна. І вось тады гэта хочацца, каб працягвалася, твая маладосць працягвалася, але транслюецца нібыта вось гэта. І самае небяспечнае вось гэта, нармалізацыя вось гэтага гаўна ў мазгах, прабачце. Уставім недзе спасылачку на даследаванне, якое праводзілася ў Кітаі. Адабралі некаторую колькасць людзей, значыць, у нас ёсць наша група, над якой мы робім эксперымент, і кантрольная група. Такія самыя людзі, але якія ў эксперыменце не ўдзельнічаюць, а сядзяць чыляць. І вось у першай групе ім задалі пытанне пра іх палітычныя погляды, шмат якія з іх былі пратэсна настроеныя, і яны казалі пра тое, што вось там я б выйшаў на плошчу, калі, што называецца, была б нагода, я б выйшаў, я б пратэставаў супраць чагосьці. І яны яшчэ ацэньвалі іншых людзей, здольнасць іншых людзей, там, ці жаданне іншых людзей таксама выйсці на плошчу, калі адбудуцца нейкія падзеі, ці будзе нейкая нагода, ці штосьці. І спачатку яны даволі станоўча ацэньвалі гэтую магчымасць, кшталту шмат якія людзі таксама падтрымаюць пратэсты ў Кітаі, калі будзе час на гэта. Але пасля ім уключылі 5 гадзін кітайскай прапаганды, то бок яны глядзелі кітайскі телек. Што цікава, праз гэтыя 5 гадзін яны не змянілі сваё меркаванне, яны не пачалі любіць большого брата, як напрыканцы кніжкі Оруэла, але яны пачалі нашмат больш песімістычна ацэньваць здольнасць іншых людзей да дзеянняў. Яны пачалі сябе адчуваць, што я тут адзін такі ў полі не воін, што я адзін іду ў нагу, усе астатнюю не ў нагу, што, аказваецца, вось усе яны як бы вось пра гэта, і я адзін такі адшчапенец. І я памятаю гэта, нейкія мае успаміны з зусім маладосці, хаця, канешне, я-то была ўпэўнена, што ніякая беззубая прапаганда на мяне не ўплывае, але я таксама была ўпэўненая, што гэта вось я адна ў сваім атачэнні, такая што-то шалёная, мне што-то ўвесь час што-то трэба, мне там гэта беларуская гісторыя, мне навошта там это незалежныя медыа патрэбныя, а ўсім астатнім і так нармальна. Нармальна жыць у гэтай краіне пры гэтым рэжыме. Аказваецца, што прапаганда, яна ўздзейнічае ў тым ліку і на гэта, то бок вось пераканаць сябе, каб ты пачаў любіць вялікага брата, бацьку ці ўсіх астатніх сваякоў, гэта даволі складана і Ну і не патрэбна, так. як бы это залішняе. Ёсць Так. тое, што неабходна і дастаткова, як у матэматыцы кажуць, і вось гэта якраз тое, каб ты падумаў, што жыць у такіх умовах гэта нармальна, і ты адзін прыдурак, а астатнія нармальныя людзі ходзяць на завод, працуюць, глядзяць праграму какую там время. Еще не вечер. Еще не вечер. Да. Вось. І можна было б сказаць, так, а навошта моладзь усё гэта сядзіць чытае? Ну так ці інакш, там 30 000 падписчикаў падпішацца ёсць у гэтага тэлеграм-канала. Нават ёсць двое маіх знаёмых у інстаграме на іх падпісаныя. Вось. Ну, ты трэцяя. А я не падпісаная, я без падпіскі гляджу. Понятно. Як усе нармальныя людзі глядзяць Гродна лайф з Беларусі. Яны заходзяць, чытаюць, не падпісваюцца. Вось, таму што глядзіце, усе гэтыя вашыя моладзевыя арганізацыі, якія за мяжой зараз знаходзяцца, яны ці то з экстрэмісцкім статусам, ці то не, ці то іх заўтра прызнаюць, незразумела. Лепей з імі на ўсялякі выпадак ніякай справы не мець. Не заходзіць, не чытаць, а то так зойдзеш, пасля забудзешся з гісторыю пошуку паглядзець. Так. Ну, навошта мне это трэба, этой праблемы? А вось гэтая моладзь бай, іх бяспечна чытаць. Усе разумеюць, што іх бяспечна чытаць. А яны, тым не менш, публікуюць нейкія навіны там пра гэтыя, пра апасцілі, пра ЦТ, там, пра экзамен, пра змены парадка якога-небудзь. Вось. Ну і суадносна ты іх чытаеш, і яшчэ фонава чытаеш пра тое, што у нас там Дзень Пабеды, семінар у паставах, у падставах і вось яшчэ. Ну і тут яшчэ ведаеш, што кепска. Таксама з рэдактарскага досведу, калі маладыя журналісты прыходзяць вучыцца пісаць і пішуць, як чытаюць у нашых газетах і в інстаграмах, я ім кажу, ну людзі так не гавораць, вось гэта канцелярыт, людзі, они кажуць, да не гавораць, вот во всех приличных газетах, там моладзь бай, вот так вот пішуць. І вот людзі вучацца яшчэ гаварыць так, каб было незразумела, каб гэта выглядала неяк кшталту вельмі важна, значна і надута, але сэнсу там малаваченька, а зместу і дзеянню увогуле няма, як мы ўжо і бачылі шмат разоў. Вось гэта таксама навучанне такому ладу мыслення і жыцця. Калі ўсё робіцца толькі для... Усе сілы трацяцца на той, каб надуваць шчокі, а не рабіць некую нармальную справу.
І тут я зараз зразумела, чаму з некаторымі гэтымі вашымі чыноўнікамі і чыноўніцамі нават пачынаеш размаўляць, нават пытаешся там да думкі дайсці, а там нейкія вось гэта наматванне спагеці на відэлі з бясконцыя, а няма ніякай сутнасці, таму што ну сапраўды людзі звыклі так думаць і звыклі так размаўляць. То бок яснасці няма. Вось калі пытаешься, вот спрабуеш пачытаць гэтыя сказы на 3 радкі, адразу такое, так, калегі, адзін сказ, адна думка, а не ў межах праекту 3 ТТТ і 28 паверхаў, і ў канцы ты ўжо не ведаеш увогуле, з чаго мы пачалі і чым будзем канчаць. А трэба, спадарня Ірына, што рабіць? Трэба скарачаць сказы, мінімізаваць родны склон, прабачце мяне, то вот это вот дырэктар інстытута развіцця, перанакіравання, бульбы, самагонкі і чаго-небудзь яшчэ. Маладзец, маладзец, адразу відаць, што выгналі з універсітэта. Адразу відаць. Адразу відаць, што з універсітэта ці што выгналі. Што выгналі, слава Богу, да, паспелі, уцякла з гэтага Титаніка. Тады, шановнае гаспадарства, калі ласка, не выражайцеся канцелярытам, калі можна не выражацца канцелярытам, а лепей падпісвайцеся на наш падкаст, стаўце лайкі, пішыце каментары. І гэта быў апошні выпуск у гэтым сезоне. А я вам скажу, калі вы маладыя, калі вам так шанцуе, ну не чытайце вы ў час абеду і ў іншы час вось гэтыя моладзевыя рэсурсы. Жывіце сваё жыццё, хадзіце на рэчку, плавайце ў басейне, цалуйцеся з каханымі і вучыцеся... З некаханымі таксама можна. З некаханымі час ад часу для практыкі. Вучыцеся ў якіх-небудзь матэматыках вышэйшых, кібернетыках, яшчэ чым-небудзь. Ну, карацей, будьце маладымі, а не старейце заранёў і не рабіце падобнымі на гэтых чыноўнікаў, которых самае лепшае, што мы бачылі ў інстаграме, гэта літары колеру маёй вось блузачкі. Менавіта. Шановнае гаспадарства, пачуемся. Не забудьце, што мы любім каву, там у нас ёсць адмысловая такая скарбоначка для кавы, таму пачуемся, пабачымся да наступнага сезона.